Rockstar самі слілі сюжэт GTA 6 да рэлізу. На недаўна паказанай вокладцы GTA 6, дзе гульцы ўжо нават пералічылі зубы алігатара, заўважылі персанажа на імя Рауль Батыста. Але увагу прыцягнуў не ён сам, а яго касцюм. Белы піджак і фіолетавая кашуля вельмі нагадваюць вобраз Лэнса Вэнса з GTA Vice City. А калі вы памятаеце сюжэт GTA Vice City, то ведаеце, што спачатку Лэнс быў сябрам галоўнага героя, але потым яго здрадзіў. І цяпер частка супольнасці упэўнена, што Rockstar нібыта намякае, што Рауль таксама спачатку будзе сябрам, а потым здрадзіць галоўных герояў. Але гэта яшчэ не ўсё. Недаўна Rockstar змянілі апісанне на афіцыйным сайце, чым злілі завязку сюжэта. Тэкст расказваў пра тое, як нескладанае заданне уцягвае Джейсона і Люсію ў змову, што ахоплівае ўвесь штат. І вось так маладая крымінальная пара апынецца ў самым цэнтры крымінальных падзей. Потым гэта апісанне хутка знікла, але інтэрнэт памятае ўсё. Супадзенне ці Rockstar адмыслова робіць прагрэў кам'юніці? Пішы ў каментарах. Па-па!